Філолог, славіст, заснавальнік беларускага навуковага мовазнаўства і літаратуразнаўства, этнограф і фалькларыст. Чалавек, які адкрыў свету беларусаў як самастойную нацыю. Яўхім Карскі нарадзіўся ў першы дзень 1861 года на Гарадзеншчыне ў сям'і настаўніка. Навучаўся ў Менскай духовнай семінарыі, пасля ў Нежанскім гісторыка-філалагічным інстытуце. Скончыўшы навучанне, малады чалавек выкладаў царкоўнаславянскую і рускую мовы. 23 кастрычніка 1893 года Яўхім Карскі абараніў магістрскую дысертацыю да гісторыі гукаў і форм беларускай гаворкі. Гэта была першая ў гісторыі дысертацыя па беларускім мовазнаўстве. Неўзабаве Яўхім Карскі пачынае выкладаць рускую мову ў Варшаўскім універсітэце, а ў 1902 годзе становіцца дэканам гісторыка-філалагічнага факультэта. У 1905-1910 годах Яўхім Карскі займаў пасаду ректора Варшавского университета. Яўхім Карскі у недавнем минулом ректор Варшавского университета и профессор университета в столичном Петербурге. В 1917 году является у охопленном революционными подеями Менска. И он одразу улучшается в белорусский национальный рух. Не все, видать, ведают, что на первом всебелорусском съезде Яўхім Карскі был обранный гоноровым старшинем. У 1918 году так само зусім не выпадково большевистские улады марионетковой Литовско-Белорусской Советской Социалистической Республики вызволяют Карского от посады профессора Менского педагогического института. Але подеи хутка меняются, и неузабаве мы бачим Яўхіма Карскага уже на чале организационной комиссии по створению Белорусского державного университета. А затем он прымае удзел у падрыхтоўцы стварэння Института беларускай культуры. Яўхім Карскі займаў пасаду старшыні арганізацыйнай камісіі па адкрыцці беларускага дзяржаўнага ўніверсітэта. Таксама ўдзельнічаў у распрацоўцы першага статута Института беларускай культуры, заснаванага ў 1922 годзе. Можна сказаць, што Яўхім Карскі быў адным з тых, хто стварыў сістэму вышэйшай адукацыі ў Беларусі. Яўхім Карскі з'яўляецца аўтарам амаль тысячы навуковых публікацыяў па славістыцы, беларусістыцы і русістыцы. Для нас жа большае значэнне маюць ягоныя даследаванні па гісторыі беларускай мовы, этнаграфіі, фальклоры і дыялекталогіі. Вывучэнне роднай мовы Карскі пачаў яшчэ падчас навучання ў Нежанскім інстытуце. Тады ж выйшла ягоная першая праца, прысвечаная гукавому ладу беларускай мовы. У шматлікіх этнаграфічных камандзіроўках навуковец даследаваў асаблівасці беларускіх мясцовых гаворак. Вынікам стала складзеная Яўхімам Карскім этнаграфічная карта. Вельмі важна тое, што ягоная дзейнасць, ягоная асоба не падвяргаецца сумненню як навуковец. Ён не падвяргаецца сумненню як кваліфікаваны навуковец. Гэта не які-небудзь аматар. Гэта прафесар, рэктар Варшаўскага ўніверсітэту, прызнаны спецыяліст, філолаг, фалькларыст. І гэта вельмі важна, таму што дзякуючы гэтаму, дзякуючы свайму аўтарытэту, дзякуючы стараннай працы, прызнанай ва ўсім свеце, ён даказаў, што беларусы – гэта асобны народ. Ён несумненна любіў Беларусь, несумненна быў патрыётам. У самыя цяжкія гады рэвалюцыі ён жыў у Менску і перадаў асабістую бібліятэку ў БДУ.
И вот заслуга Карского, что это не на аматорском узровне, а на высоконауковом узровне, и он не только показал отметности белорусского народа, его говорки, его традиции, его истории, а он доказал, что Беларусь – это белорусы, это самостоятельный народ. Беларусь – это особная самостоятельная страна, которая имеет такую самую вартость и каштовность, как другие европейские и святые народы. Вядомий геолог і географ, академік Гаурила Гарецкі, згадував, що білоруський совєтський державний діяч, один зі створальників БССР, Олександр Черв'яков, часто використовував карту Карського у політичних сперечках. Як тільки заходила розмова про межі Білорусі, карта служила науковим доказом розселення білоруського народу. Головним і самим відомим досягненням наукових дослідувань у Явхіма Карського стала фундаментальная праца «Белорусы», первый из трех томов, якой побачил свет в 1903 году. Это была саправдная энциклопедия белорусознавства, наивысшее досягнение европейской славистики конца 19-го, початку 20-го столетия. На основе доследования, анализу велизарного корпуса документов, велизарной колькости фактов, Новукова доказал иснование самостойной белорусской нации с богатой историей и культурой, со старожитными традициями и тем самым поклав свою вельми важкую цаглину у обновления белорусской национальной державности. У белорусах Явхім Карскі науково обґрунтував самобытность белорусского народа. Адметность его мовы и богатство национальной культуры. Деятельность и особа Карского актуальна и сегодня. Особливо, когда поглядим это праз призму деятельности так званых сучасных незаходнерусистов. Вот Карский – это эволюция от заходнерусизма 19-го стагоддя до белорусознавства. Зараз это не заходнерусисты робят надворот. Когда в 19-м стагодзе заходнерусисты доказывали адметность белорусов от российцев, то сучасные, неведомо на какие гроши, доказывают то, что нема адметности, что нема особной краины Беларусь, нема особного народа белорусского. И тут снова же выходит на первый план авторитет и науковая праца Карского. После Карского уже не треба доказывать науковцам, науковому осяроддю, что белорусы – особный народ. И автоматично все эти творы заходнерусистов переходят с науковой сферы в сферу публицистики. Вот я на этом настоиваю и звертаю еще до коллег-историков так само. Не принимайте сучасных заходнерусистов в науковую кампанию. С ними треба дискутовать, спрашаться, але в рамках публицистики. Науково яны нічога не вартыя. І гэта нам дапамог зрабіць, это ацаніць Явхім Карскі. Працы Явхіма Карскага і сёння не губляюць сваёй актуальнасці, з'яўляючыся базай для далейшага развіцця беларусазнаўства. І ў наш час многія навукоўцы працягваюць справу чалавека, які сцвердзіў самабытнасць беларускага народа, выдатнага мовазнаўцы, этнографа и фольклориста Явхима Карского.